вечір, дівчинки і хлопчики. Привітання, щабри. Бушлік, а чому ти такий невихований? Я? Чому я не вихований? Ось і я питаюся, чому? Ні, це я питаюся, чому? Що чому? Що? Фу, ти заплитав мені з усім. Ну, а так про що ми? Ти спитав, чому я такий невихований? А я спитав, чому я невихований. Потім ти спитав, чому? І я так само, чому? А з чого ти вирішив, що я невихований? З того, що першим вітатися повинен той, хто головний. А хто головний? Так що ти як реха? Чому? Хто? Між нами двома Бушлік головний? Я. О, а чому? Пробач. Тільки мені справді не зрозуміло, хто тебе головним призначив? Я сам і призначив. А чому? Ой, Бушлік. Молчу. Ой, ось і добре. Ось і мовчи лепій. А я буду книжку читати. Мені? Ні, собі і про себе. Ух ты, там про тебе написано. Покажи, где? Ой, да що ж такое, Бушлік? Коли кажуть читати про себе, маючи на увазі, що роблять гэта мовчки самі собі. Ось так очима водять по радках і читають. Ну, читай про себе. Добрый вечер, сябры. О, Феечка, привет, Таня. Як добре, що ви з'явилися. Салют, феєчка. Який Тёма сьогодні серйозний, просто професор. Ага, подасти страшно, одразу ж бухтеть починає. Я голодний і читає про себе. А я поглядів, там нічого про Яноту не написано. Ось як. Я зараз з ним поговорю. Ой, лепей не треба, Феечка. Я ж все ж таки поспробую. Тёмочка, а можна тебе на хвилиночку? Так, феєчка, вам можна. Хоч на 100 хвилиночок. Тільки радок дочитаю. Ого. А ти кажеш, подисти страшно. Ён со мною зовсім інакш розмовляв. Ось що. Так що ви хотіли, феєчка? Я хотіла спитати, чому ти со мною з Бусликом так по-разному говориш? Так, со мною бу-бу-бу-бу-бу-бу, а з Феечкою мі-мі-мі-мі-мі. На гэта ёсць причина. Якая? А вось табе я не скажу. Чому? Ой, ну вось, ви чулі? Ён ізноў пытанне задае. А хіба йому нельга? Во-во. Феечка, а дыдзем у бок. Як галоўны з галоўным паговорым. Ну, добре. Почекай хвилиночку, ми зараз. Разумееце, феечка, тут такая справа, я сёння размаўляў у двары з адным дарослым хлопчыкам. І ён мне сказаў, што малым заўсёды трэба паказваць, хто галоўны, прыструньваць іх. Няўжо? Ага. А навошта? Каб ведалі, інакш на галаву сядуць і будуць сваімі капрызамі даставаць. А можна удакладніць? А галоўны хто? Ну як хто? У нас мы з вами, феечка, таму што мы старэйшыя. Зрозуміла. А прыструньваць трэба Бусліка? Ну так, ён жа у нас малы. Бачыце, вось вы адразу ўсё зразумелі. Я зразумела, але наш Буслік не такі, ён не капрыза. Можа, не трэба з ім так сябе паводзіць? Трэба, ну, для профілактыкі, каб на будучае нават не ўздумаў капрызіць. А ведаеш, Тёма, ты мяне ўпэўніў. Я буду гэтак жа рабіць. О, правильно! Разом будем вучыць Бушліка у розуму. Бушлік, ты павінен наслухацца абодвух. Ободвух? Тёма, О, ты чаму такі нявыхаваны? чаму я не выхаваны? Вось і я пытаюся, чаму? О, пачалося. Ну, гаворыш раней за мяне. Цябе гэтыя правілы таксама датычацца. Якія? Пра паводзіны. Ты павінен мяне слухацца. Чаму? Ды што ты ўсё пытанні задаеш? Якія? Чаму? А хіба нельга спытаць? Нельга. Ты сам казаў, малодшых трэба прыструнваць. Ой, феечка, вы ўсё ж не зразумелі мяне. Гэта я пра Бушліка.
Ды зразумела я ўсё. Ты сцвярджаеш, што галоўны гэта старэйшы, так? Так, Ты старэйшы за бусліка, так? так, А я старэйшая за цябе, так? так. А значыць, я тут самая галоўная. І зараз буду прыструйваць цябе. Пачынаю. Цёма, мне патрэбна гэтая кніга, а ты ў мяне на шляху перашкаджаеш. А абысці цяжка? Не цяжка, але я галоўная. Адыдзі. Вось дык сюрприз. Правда, Тёма? Смешно табе. Вельмі. Ты ж толькі што сам так же сябе паводзіў са мной. Ну я ж не ведаю, як гэта непрыемна, калі цябе ўвесь час прыструньваюць. Ды яшчэ незаслужана. Як і мяне. Дык феечка зараз мяне паказала. Вядома, феечка, ён усё зразумеў. Праўда? І што цікава? Што трэба з павагай адносіцца да ўсіх, і да старэйшых, і да малодшых. І што той хлопчык, які раіў увесь час даказваць, хто галоўны, быў няправы. Выдатна, Цёмачка. Ты сапраўды ўсё зразумеў. Буслік, прабач мне, калі ласка. Я болей такім ніколі не буду. Прапачаю, вядома. Ой, давайте хутчэй мульцік глядзець, ён якраз пачынаецца. Давайте. Ну што, мои дарагія, час рыхтавацца да адпачынку. Ага, да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Добрай ночы і чароўных сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай.